Ну што, ужо заўтра на працу ці на вучобу? Законны выхадны хутка растворыцца ў зімовай ночы? Ну так што тут ужо выхадному гэтаму засталося? Усяго нічога. Прылегчы, устаць паесці, зноў прылегчы, згаладацца, устаць паесці. І ўсё, няма выхаднога. Адпачыць як след не паспяваеш. Але ў першай палове выхадной нядзелі у вас ёсць выдатны стымул не раскісаць і не залежвацца. І гэта нацыянальны хіт-парад 100 песен для Беларусі. Прывітанне, мы пачынаем. Пачынаем па традыцыі са слоў падзякі і удзячнасці, слоў гарачай падтрымкі тым, каго вы, добразычлівыя нашы меламаны, выкінулі з плейліста хіт-парада. Трымайцеся, дарагія калегі, я разумею, што гэта вельмі няпроста, але паспрабуйце знайсці ў сабе сілы жыць і тварыць далей. І вось яна, 5 нешчасліўцаў тыдня. Дадому я просілася. Крысціна Святлічная, да пабачэння, Крысціна. Не отпускаў. Даў я жонцы 3 копейкі, каб набыла соль. Гурт «Хурма». Пакуль нам не па дарозе. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, каб набыла соль. Зелене листі, білий каштани. Наталя Камісарова. Немагчыма паверыць, але і Наталя выбывае з гульні. Листьє, білий каштани. Ветці, свеці, сонейка. Кірыл Ермакоў. І я? О, як! Поспехаў табе, Кірыл! Прыплылі да берага. Георгій Калдун? Неверагодна. Да пабачэння, Георгій! Прыплылі да беражочку. Да Новага года яшчэ 20 дзён, а ў нас сюрпрызы ўжо пачаліся. Але так, згадзіцеся, куды цікавей. Ну вось, Ермакоў Кірыл з лонг-ліста вылецеў і паляцеў як... І што? Значыць, нехта, на вашу думку, больш дастойны ў спісе апынецца. І Ермакоў Кірыл, каб вы ведалі, ніколькі не зайздросціць. І з задавальненнем разам з вамі паглядзіць на шчасліўчыкаў. Ты ў лёгкай сукенцы стаяла,
як кветка пригожай была, і хвалями жита шугала, ля лесу на ускрайку сяла, і хвалями жита шугала, ля лесу на ускрайку сяла. Ты ў вочы ласкава глядела, кругами ішла голова, і ціха малинаўка пела, і мятаю пахла трава. І ціха малинаўка пела, і мятаю пахла трава. Учора, як нейкі малінавы сон, з'явіўся і зброіўся скора, і ўжо не паўторыцца ён. З'явіўся і зброіўся скора, і ўжо не паўторыцца ён. А голас твой чысты і звонкі, як вабная песня затіх. Рамонкі, ды толькі яны для другіх. Квітнеюць у жыце рамонкі, ды толькі яны для другіх. Всё пов'яло, а ти травка зеленей. Ніхто мене не жалеє, приди, милый, пожалей. Ніхто мене не жалеє, приди, милый, пожалей. Пожалел бы тебе, мила, да не думаю я брать. Через месяц, через другий собираюсь покидать. Через месяц, через другий собираюсь покидать.
хотіла, чи ти захворіла, чи набила мати, що ти не виходиш в зелений садочок, червоною руту рвати, що ти не виходиш в зелений садочок, червоною руту рвати. Заболіла, ні набила мати, зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько, зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько, свети місяченько, показуй стеженьку, везу собі жінку, до матулі у хатинку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу жінку, везу жінку, везу жінку, везу жінку, везу жінку, везу жінку. Посвіла дівка, вали на Дуброві, вали погубила, сама заблудила. Привілася дівка, так бітай дорозі, так бітай дорозі, так білій дорозі. Чорний ворон крача, чорний ворон крача, і он далеко бача. Ой, ти чорний ворон, ти сядеш високо, ти бачиш далеко. Ой, посвіла дівка, вали на Дуброві, вали погубила, сама заблудила. Привілася дівка, так бітай дорозі, так бітай дорозі, так білій дорозі. Ти не бачив моїх валов на Дуброві, ой, я ще ж не бачив моєго батьку дома. Валов я не бачив твоїх на Дуброві, ой, тільки ж я бачив твоєго батьку в домі. По дворі он ходить, білі руки ломить, білі руки ломить, жалостно гомонить. Вали половые, другие набуду, а своего дитяти вовек не забуду. Віншуем заліченых у когорту улюбёнцаў фортуны і заклікаем вас, дарагія беламеламаны, прыслухацца і прыглядзецца да новых песень, галасоў і твараў. Ну а пасля галасаваць, галасаваць, галасаваць за новичкоў. Вам не складана, а ім прыемна. А зараз пераходзім да асноўнай часткі адмысловага Music Talk Show. І вось яна, ваша цудоўная дзясятка.
Выдатны падарунак за 20 дзён до Новага года зрабілі прыхільнікі Владзіміру Пугачу. Шымлівымі радамі выйшлі галасаваць за любімага выканаўцу. У адзіным парыве як схапіліся за гаджеты, так і з рук іх і не выпускалі. І вось ён вынік. Владзімір Пугач у шорт-лісце хіт-парада. Сёння ён 10-й. Гуляла дзяўчына у вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёную траву, шипала, кидала аж под ворота. Не смейся, казача, что я сирота. Гуляла дзяўчына в вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёную траву. Гуляла дзяўчына в вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёную траву. Не бойся, дзяўчына, сватаць не прыйду, поеду Россию, покраще найду. Объехал Россию, села, города, не устретил такую, як ты, сирота. Гуляла дзяўчына в вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёную траву. Гуляла дзяўчына в вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёную траву. Приехал додому аж под ворота. Ой, выйди, дзяўчына, моя сирота. Ой, вышла дзяўчына заплаканая, по личику видно засватаная. Гуляла дзяўчына в вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёную траву. Гуляла дзяўчына в вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёную траву. Дзявятая прыступка. На ёй размясціліся нашы добрыя знаёмыя. Заўзятыя, рытмічныя, усмешлівыя дзяўчаты і адзін, але які хлопец. Паклоннікі, вы яшчэ тут ці ўжо ў гандлёвых цэнтрах у пошуках навагодніх падарункаў? Галасісты неруш 9, але гатовы далей рухацца ды вышэй уздымацца. Дапамажыце талентам. Кромповое колесо, колесо, выше клена стояло, стояло, выше клена стояло, много дива видано, много дива видано, видано. И шли девки через двор, на их
носите, цебрам воду носите, носите. Скольки у цебра хватицы, стольки у девчат правдицы, стольки у девчат правдицы, правдицы. Где плавала кладочка, кладочка, там стояла павочка, павочка. Кремповое колесо выше клена стояло, выше клена стояло, стояло. Ольга Сацюк. Ну што, сяброўка, дачакалася? Дамарылася, даспявалася, перацягнула на свой бок частку гледачоў, прымусіла аддаць за сябе галасы. Ну што тут можна сказаць? Аточвай майстэрства, Вольга. Можа, і я за цябе прагаласую. А сёння Ольга Сацюк 8-я. Выпала горлица лебяду, ой, пала горлица лебяду, посылала горлика по воду, посылала горлика по воду. Див-див на сяло, і в мір на яго, я налюбка яго, я налюбить яго, яна пойде замуж за яго. Идите, горлику, не журись, идите, горлику, не журись, на чужие горлицы не дивись, на чужие горлицы не дивись. Див-див на сяло, і в мір на яго, я налюбка яго, я налюбить яго, яна пойде замуж за яго. Бо чужие горлицы улетять, бо чужие горлицы улетять, яны тебе горлика не схотять, яны тебе горлика не схотять. Див-див на сяло, і в мір на яго, я налюбка яго, я налюбить яго, яна пойде замуж за яго. Яна любка, яна пойде замуж за яго. На сцэну запрашаюцца карэнныя жыхары, не пабаюся гэтага слова, абарыгены хіт-параднай прасторы. У іх выкананні прагучыць песня. Ды ўсё тая ж песня і прагучыць. Яны іншай, можа, і не ведаюць. Ну і нічога страшнага, вывучыць, калі трэба будзе. Прыхільнікам і гэта падабаецца. Дык спявай ужо неразлучнае трыа і паспрабуй заняць ранейшыя пазіцыі. Аксана Вечар, Кірыл Ермакоў і Максім Осіпаў. Сёмыя мы. Не спалося моладзі, не драмалася, не спалося моладзі, не драмалася, прыснілася моладзі мілага рука, прыснілася моладзі мілага рука, прачнулася молада мілага няма, прачнулася молада мілага няма. Ой, пойду
Перамыкаемся на наступную прыступку. І каго мы тут бачым? Яну Старцеву мы тут бачым. Прывітанне, Яна. І што ты тут робіш? На мінулым тыдні ў цябе былі куды больш зайздросныя пазіцыі. Што здарылася, Яна? Ніякія важныя справы не могуць быць апраўданнем падзення. Паднацісніце, уздыміце настрой спявачцы. Яна Старцева ў рэйтынгу 6-я. Яшчэ адна нечаканасць тыдня. Валянціна Альшанская, лідар папярэдняга этапу, сёння ўсяго толькі 5-е. Хаця, што значыць усяго толькі? Многія гэта месца толькі ў самых салодкіх снах і бачаць. Валянціна Альшанская, 5-е месца. Ну, сябры, ну што такое? Сабярыцеся і пакажыце, як сапраўдныя прыхільнікі сваіх падтрымліваюць. Куды ветер веет, туды я хилюсь, что люди говорят, то я не боюсь, что люди говорят, то я не боюсь. Люди поговорят, да полягут спать, а я молоденька, миленьким гулять. А я молоденька,
что люди говорят, то я не боюсь. Что люди говорят, то я не боюсь. Наш музычны марафон працягваецца. На гарызонце з'яўляецца змацаваная путамі прафесійнай прыналежнасці і вузамі шчаслівага шлюбу парачка. Стараюцца, адзін аднаго на працягу ўсёй дыстанцыі падтрымліваюць, але вецер у твар, сілы на зыходзе. Леся Кодуш і Слава Нагорны. Сёння 4. Приеду со сватами завтра до тебе. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Отказала дзяўчынанька таму казаку. Ёсць у мяне ўжо каханы, верная яму. Зайшло сонца за ваконца, за зялёны сад. А ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце. Приди, приди, каханечку. Зайшло солнце за оконце. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Пераходзім да групы ў жоўтых майках лідараў. У каго ў патрэбны момант другое дыханне адкрылася? У каго ні разу і думкі не ўзніклі кінуць усё ды сысці з дыстанцыі? Хто не толькі выканаў, але і перавыканаў нарматыў? Бронзавы медаль. І сёння ён уручаецца ён сёння Кейсі. Віншуем! Вечорами золоком аж до ранку
дівчина вишиванку вишивала, дівчина вишивала чорну і червону нитку слала. Вишивала дівчина, вишивала чорну і червону нитку слала. Let's go, let's go. Everybody now dance. Hands up, hands up, hands up, hands up, hands up. Та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання. Тая чорна ниточка льох слалась, а червона ниточка часто рвалась. Тая чорна ниточка льох слалась, а червона ниточка часто рвалась. Let's go, let's go. Everybody now dance. Hands up, hands up, hands up, hands up, hands up. Let's go, let's go. Everybody now dance. Everybody now dance. Everybody now dance. Dance, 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 dance. Come on, come on. Let's go, let's go. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands, hands, hands up. Ой, пойду я вечером на гулянку, подару я милому вишиванку. Носимось за коліку в час кохання, хай загреє серденько для кохання. Носимось за коліку в час кохання, хай загреє серденько. Ой. Let's go, let's go. Everybody now dance. Everybody now dance. Everybody now dance. Dance, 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 dance. Come on, come on. Let's go, let's go. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands, hands, hands up. Яшчэ адзін прарыў тыдня, яшчэ адзін пераканаўчы прыклад скептыкам. Хто хоча, той зможа. Яго дэманструюць прыхільнікі сарэбранага медаліста тыдня Юзары. Вось гэта падтрымка, вось гэта каманда. Удзячнасць Юзары не мае межаў, але пакуль ёсць да чаго імкнуцца, на лаўрах ніхто не спачавае. У нас тут так: сёння пан, заўтра прапаў. Так што галасуем! Скрипка би не грала, якби не той смичок. Чоловік би жінку не бив, якби не язичок. Чоловік би жінку не бив, не колом, не прутом. Якби вона говорила, до його не скупо. Скрипка би не грала, якби не той смичок. Скрипка би не грала,
Цудоўная дзявятка абвешчана. Паглядзім на выдатнікаў яшчэ разок. Владимир Пугач, 10 месца. В саду гуляла и рвала зеленую траву. По лесу, колесо На 9 гурт «Неруш». стояло, выше клена стояло, много дива видано, видано. Ой, Павла горлица ледь, Ольга Сацюк, 8 прыступка. горлика по воду, посылала горлика по воду. Див на сяло, Приснилася молодец, Оксана Вечер, Кирилл Ермаков и Максим Осипов сёння 7. милая рука. Проснулася молода, милая няма. Проснулася молода, милая няма. Гляну на колечко, На 6 месцы Яна Старцева. гляну на другое, мое сердце ноет. Ты говоришь, Валентина Альшанская у рейтингу 5. что люди говорят, то я не боюсь. Приди, приди, конечку ко мне на часок. Зашло солнце за балконца, за темный лесок. Леся Кодуш и Слава Нагорный 4. Зашло солнце за балконца, за темный лесок. Приди, приди, конечку ко мне на часок. Зашло солнце за балконца, за темный лесок. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up. 3 место Кейси. Иду я вечером на гулянку, подару я милому вишиванку. Не колом, не крутом, якби вона Серебро у Юзари. то його не скупо. У групе «Национальный хит-парад» УКонтакте Дар'я Абрамович з аграгородка Лошніца Барысаўскага района піша: «Александр Патлі самы лепшы». 3 клічнікамі заканчвае Дар'я свой кароткі, але ёмісты пост. Такую б непахісную упэўненасць ды ўсім фанатам мець. Па выніках чарговага глядацкага галасавання Александр Патліс першы. Заходить в окна поглядає, павлюк на ганулю скоса позирає. О, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. О, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. Як тається тера, школя стать не хоче, так моє серце за тобою лякоче. Як я колеса, что летать без мази, я до тебя прилип, як свинья до грязи. Як я колеса, что летать без мази, я до тебя прилип, як свинья до грязи. Ой, доля моя, ой, доля моя, ой, мила моя, ой, мила моя. Ой, висок же висок, як лопать на печі, а ти мені все кажеш, що я не до речі. Куплю тобі цебар, поставлю ля хати, хай тебе напомнить, що я не женатий. Куплю тобі цебар, поставлю ля хати, хай тебе напомнить, що я не женатий. Ой, доля моя, ой,
Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце www.3belarus.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень!